На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас! Сёння 17 жніўня. І гэтым разам у праграме справаздача з Паўднёвай Карэі, дзе штучны розум пакрысе выціскае з працоўнага рынку людзей. Расповед пра тое, што адбываецца ў свеце кінаіндустрыі, размова з прадстаўніком сямейнай дынастыі мастакоў і іканапісцаў Віктарам Доўнарам пра адметнасці гэтага віду мастацтваў, магчымасці адыходу ад канонаў, свабоду творчасці і многае іншае далей у праграме. Заставайцеся з намі. З канца ліпеня ў галерэі «Цэх» працуе выстава «Скейп». Праект стварылі мастачкі і мастакі, якія атрымліваюць адукацыю на кафедры лічбавай выявы факультэта мастацтва і дызайну ў чэшскім універсітэце Яна Евангеліста Пуркіне. Відавочна, што аўтары асэнсоўваюць краявіды з дапамогай сучасных тэхналогіяў. Зварот да пейзажнай тэматыкі не абумоўлены выключна пытаннем прагрэсу. Аўтары разглядаюць прасторы, у тым ліку ў якасці месца памяці, што ўтрымлівае ў сабе адбіткі мінулага. Удзельнікі працуюць з эмацыйнасцю пейзажа падарожжа, рамантычнымі краявідамі ў творах 18-19 стагоддзяў, канструююць фантастычныя нерэальныя асяродкі, звяртаюцца да гістарычнага мемарыяльнага ландшафту ў Беларусі. Пазнаёміцца са страчанай святыняй Еўфрасіні Полацкай можна зараз і ў Магілёўскім абласным мастацкім музеі імя Паўла Масленікава. Тут працуе экспазіцыя «Таямніца крыжа». У музеі застаўся ў першапачатковым выглядзе браніраваны пакой, дзе калісьці захоўваўся крыж, які ў 1161 годзе стварыў ювелірных спраў майстар Лазар Богша. Вядома, што ён знік падчас Вялікай айчыннай вайны. З дапамогай мінскага мастака Валерыя Лявоніна пакой у Магілёўскім музеі пераўтварыўся ў касмічную прастору, у цэнтры якой лунае трохмерная галаграфічная праваслаўная святыня. У 2005 годзе ў Маскве выйшаў зборнік з лепшымі песнямі пра Вялікую айчынную вайну. Там былі ўсім вядомыя «Сіняя хустачка», «Зямлянка», «Смуглянка» і песня беларускага паэта-песенніка Міхаіла Ясеня «Майскі вальс». Чарговы выпуск праграмы «Святло далёкай зоркі» прысвечаны нашаму слыннаму суайчынніку. Ён ваяваў, трапляў пад артабстрэл, паміраў у шпіталі, выжыў і пачаў пісаць песні пра вайну. З нагоды дня нараджэння Міхаіла Ясеня заўтра ў эфіры тэлеканала «Беларусь-3» будзе паказаны адмысловы выпуск тэлепраграмы «Святло далёкай зоркі». Глядзіце ў 10 гадзін 40 хвілін. Его интересовало мнение сначала близких людей. Это тетя Элла, Леня. Потом он звонил мне и, настукивая по столу: «Маша, послушай, я написал новую песню. Как твое мнение?» Заўтра на Мінскім моры распачнецца 8-й сямейны фестываль «Taste of Minsk». Праграма форуму падзяляецца на дзве вялікія часткі – дзіцячыя святы і джазавыя вечары. У першай частцы запланаваны унікальны дэфіле-конкурс, у якім возьмуць удзел 100 мам са сваімі дзецьмі ў вобразе «Family Look». Прэтэндэнтаў прапаноўвалі салоны прыгажосці з больш за 20 гарадоў краіны. Парад герояў, у якім дзеці змогуць апрануцца ў касцюмы любімых персанажаў. І ўвогуле ў межах фэсту ўся тэрыторыя ператворыцца ў вялікі парк якасных забаў для дзяцей. Ну і натуральна, ў межах джазавых вечароў можна будзе атрымаць асалоду ад прыгожай музыкі. Так што на працягу 3 дзён вы знаеце, куды схадзіць усёй сям'ёй. А цяпер скіруем позірк за межы нашай краіны. У буйнейшым аэрапорце Паўднёвай Карэі персанал укамплектаваўся робатамі. Разумныя машыны вітаюць пасажыраў і праважаюць іх да пасадачнай брамы, а робаты-прыбіральшчыкі дапамагаюць з мыццём падлогі. Дзе яшчэ штучны розум здолеў замяніць натуральны, зараз з вамі ўбачым. Прывітанне, мяне завуць Тройка. Я даю інфармацыю пра міжнародны аэрапорт Інчхон. Гэты робат-памочнік дапамагае пасажырам даведацца нумар выхаду на пасадку. Дастаткова даць яму счытаць штрых-код з білета. Тройка таксама паведаміць, колькі метраў да выхаду і колькі часу зойме шлях. Робат можа нават праводзіць пасажыра, калі гэта патрабуецца. Прычым ён сочыць, каб чалавек не адставаў. Калі ласка, трымайцеся бліжэй, каб я бачыў вас. Распрацоўшчыкі робата абсталявалі прыладу камерамі і датчыкамі, якія дапамагаюць арыентавацца ў прасторы.
공항터미널 안에서 이것이 Робот абсталяваны сістэмай вызначэння ўласнага месцазнаходжання ў тэрмінале аэрапорта. Ён таксама распазнае прахожых і розныя перашкоды. Але магчымасці тройкі пакуль абмежаваныя некалькімі простымі дзеяннямі. Акрамя інфармацыі пра пасадачны выхад, робот можа паказаць карту аэрапорта і паведаміць надвор'е ў горадзе, куды накіроўваецца пасажыр. Мець зносіны з прыладай можна пакуль на 4 мовах: англійскай, карэйскай, кітайскай і японскай. У аэрапорце таксама з'явіліся робаты-прыбіральшчыкі. Яны дапамагаюць справіцца з мыццём падлогі ў велізарным будынку. У будучыні спецыялісты плануюць пабудаваць робатаў-афіцыянтаў і робатаў-насільшчыкаў. Адміністрацыя аэрапорта запэўнівае, што высокія тэхналогіі не заменяць персанал, а ўсяго толькі будуць дапамагаць людзям у працы. Віцебск традыцыйна падтрымлівае рэпутацыю культурнай сталіцы і прадстаўляе гараджанам і гасцям магчымасць пазнаёміцца з творчасцю сваіх мастакоў. Яны, як праваднік у фільме Тарковскага «Сталкер», уводзяць гледача ў свой Віцебск, сваё месца, сваю прастору з уласнымі правіламі, загадкамі і выпрабаваннямі. На выставе «Віцебск. Месца мастакі» экспануюцца работы 12 віцебскіх аўтараў, якія працуюць у розных жанрах і накірунках: жывапіс, графіка, інсталяцыя, скульптура. Злучае іх месца, дзе яны жывуць і натхняюцца — горад Віцебск, таму што большая частка жыццёвага і творчага шляху аўтараў звязана менавіта з іх родным горадам. Наведаць выставу вы можаце да 22 жніўня. Самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня – фільмы, якіх доўга чакалі, блокбастары і маляўнічыя стужкі для дзяцей. Пра ўсе кінанавінкі ў нашай адмысловай рубрыцы. Кінапракат тыдня папоўніўся камедыйным баевіком ад Патрыка Хьюза «Целаахоўнік кілера». І нічога дзіўнага ў гэтым няма. Вечныя выбухі, пераследы з перастрэлкамі. Прафесія кілера небяспечная і патрабуе асаблівай гарантыі выжывання. Галоўнае не стаць ахвярай свайго ж ахоўніка, бо нездарма слоган фільма павучальна папярэджвае, што новы кліент – стары вораг. І дыяметральна супрацьлеглыя метады ратавання у Райана Рэйнальдса і Сэмюэля Л. Джексона толькі павышаюць градус небяспекі. Постер, на якім Рэйнальдс нясе суперкілера, гэта спасылка да фільма «Целаахоўнік» 92-го года, дзе Кевін Костнер нёс Уитні Хьюстон. Падчас здымак сцэн пераследаў у Амстэрдаме жыхары горада пужаліся, што гэта разборкі сапраўдных гангстараў. Канкурэнцыю зорцы Дэдпула складзе французская драма «Прывіды Ісмаэля» у межах калекцыі кінафестываля «Лістапад». Ужо 20 гадоў галоўны герой спрабуе разгадаць таямніцу знікнення сваёй каханай Карлоты, але час бярэ сваё, і сэнсам яго жыцця становіцца іншая – Сільвія. Вось толькі што застанецца ад новаспечанай любоўнай ідыліі, калі вернецца старое каханне. Прэм'ера стужкі з Марыён Кацьяр і Марыяй Генсбург у галоўных ролях адбылася на адкрыцці 70-га канскага кінафестывалю. Рэжысёр Арно де Плешен спісваў вобраз зніклай Карлоты з таямнічай мёртвай жанчыны з фільма Альфрэда Хічкока «Галавакружэнне». У Брэсце дагэтуль працуе выстава «Святыя жоны» – супольны праект Брэсцкага краязнаўчага музея і жаночага манастыра Раства Прасвятой Багародзіцы. У межах выставы экспануюцца праваслаўныя абразы 18-19 стагоддзяў з фондаў музея, фатаграфіі абразоў з рызніцы манастыра, некалькі прыватных кілійных абразоў. Асобна прадстаўлены абразы, напісаныя на святой гары Афон. Усяго на выставе прадстаўлена больш за 150 экспанатаў, большасць з якіх наведвальнікі ўбачаць упершыню. Тэрмін дзеяння экспазіцыі да 31 жніўня. У старадаўнім палацы Румянцавых і Паскевічаў у Гомелі раім наведаць новую выставу антыкварыяту са збору мясцовага калекцыянера Сергея Пуціліна. У экспазіцыі можна ўбачыць мноства антыкварных прадметаў, аб'яднаных па розных відах і тэхніках дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Мастацкі метал, вырабы з фарфору і шкла, гадзіннікі, узоры філіграннай тэхнікі перагародчай эмалі, клуазоні і іншыя. У новым прачытанні прадстаўлены комплекс французскай мэблі так званай другой імперыі Напалеона III, частка якой раней ужо выстаўлялася ў залах палаца. Побач з усёй гэтай раскошы экспануюцца фондавыя паступленні гомельскага палаца-паркавага ансамбля, якія маюць адпаведныя мастацкія і храналагічныя прыкметы. Зацікавіліся? Абавязкова схадзіце.
З 1 чэрвеня ў галерэі «Панарама» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі працуе выстава дзіцячай графікі «Яе вялікасць літара», якая прадстаўляе творы юных мастакоў арт-студыі з прамяністаю назваю «Сонца». Выхаванцы студыі бяруць актыўны ўдзел у творчых пленэрах, з'яўляюцца пераможцамі нацыянальных і міжнародных выставаў і конкурсаў. Штогод ладзяць экспазіцыі, прысвечаныя творчасці вядомых пісьменнікаў, істотным гістарычным падзеям, святочным датам. Выстава «Яе вялікасць літара» – гэта чарговая дэманстрацыя графічных работ, якая ілюструе позірк юных мастакоў на літару праз казку, уважліва прачытаную, асэнсаваную і зразумелую. Пазнаёміцца з экспазіцыяй можна да 20 жніўня. Ужо шмат гадоў для творчай дынастыі Доўнараў іканапіс – гэта без перабольшвання сямейная справа. За гэты час яны здолелі вывучыць вытокі хрысціянскага жывапісу, канона і візантыйскага мастацтва і, натуральна, сабралі шыкоўны матэрыял, які зараз дае магчымасць увасабляць самыя смелыя ідэі. З главой сям'і, мастаком Віктарам Доўнарам мы сустрэліся на іканапіснай выставе. Там мы пагаварылі пра адметнасці іканапісу сёння, пра нефарматны, некананічны іканапіс і пра тое, як у сучасных варунках чалавек прыходзіць да гэтага віду мастацтва. Здравствуйте, Виктор Леонидович. Проработав долгое время в анимационном кино, вы с женой решили посвятить себя иконописи. Вы осознавали, какую берете на себя ответственность? Сначала, наверное, нет. Просто меня интересовала эстетическая сторона иконы. Это что-то было необычное. И приходилось все познавать и теоретически, и практически. Мы определили свой стиль как стиль византийской канонической иконы и пишем в этом стиле. Но однажды мы на пленэре встретились с одним молодым человеком, который писал в стиле 18 века иконы. В Беларуси это называется белорусская иконописная школа. Когда мы открыли этот пленэр, и мне пришлось включиться в этот стиль, а толчок дал владыка Вениамин, который попросил для Марииногорской церкви написать копию чудотворного образа Марииногорской иконы Божией Матери. В то время художники старались написать как можно лучше этот образ. И вы посмотрите, наши белорусские иконы, они все улыбаются, как будто говорят: «Я родила Спасителя, не того, который будет страшным судьей, а того, который спасет вас». Вот эта тема в наших белорусских иконах больше всего нас и привлекла. Поэтому мы освоили этот стиль и сейчас возрождаем наши чудотворные белорусские иконы 18, 19, может даже 17 веков. А как меняется человек, когда начинает писать иконы? Как-то мы спустились с лесов в Марии Магдалине, приехал старец к нам и сказал: «А кто здесь иконописец?» Мы выстроились в ряд, и он говорит: «Так, иконописец не должен пить водку, есть мясо, соблюдать посты, конечно, исповедоваться, причащаться». Это стимулирует. Во-первых, это здоровый образ жизни. Во-вторых, ты углубляешься в тот мир, для чего это нужно. Ведь наш век на земле очень короткий. И мы все-таки готовимся к будущей жизни. Человек верующий верит, что его душа будет жить. Какой же она придет к Богу? Поэтому есть иконы, где мы пишем, например, «Страшный суд». Это стимулирует человека, чтобы он больше обращал внимание на добро, на честность, на правду, а не на грехи. А как возник интерес к неканоническому написанию? Как я понимаю канон? Канон – это стержень. Ведь икону тоже нужно уметь читать. Что там изображено? 3 персонажа изображены. Хорошо, а для чего они изображены? По какому поводу? А как они воздействуют на меня? А как я взаимодействую с этой иконой? Это все очень важно. Но канон, я считаю, что это ствол дерева, у которого есть ветви. Эти ветви могут быть различные. И на этих ветвях может быть разный плод. Здесь гранат вырос, а здесь яблоко. Кто попробует яблоко, может быть, ощутит то райское наслаждение, которое было в раю. Спасибо, Виктор Леонидович, за ваше творчество. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будьце ў курсе самых значных падзей. До сустрэчы!